Коли вы с нами, значит, имкнение доведаў гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына размаўляем па-беларуску, у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Як трапіць на запіс? Усё проста. Заходзьце на сайт тэлеканала Беларусь-3 ці тэлерадыёкампаніі Гомель, адказвайце на пытанні да тэлевіктарыны, пакідайце заяўку на ўдзел і чакайце запрашэння. Менавіта так зрабілі каманды, што стаяць зараз за гульнявымі стойкамі ў чаканні займальных пытанняў. Сёння гэта дзве маладзёвыя каманды. Ці размаўляюць яны па-беларуску ў жыцці, падчас вучобы, ў сваім асяродку з сябрамі і дома з роднымі, мы зараз і даведаемся. Калі ласка, капітаны. Ну, першае слова вельмі сур'ёзнаму Артёму. Добры дзень. Добры. Сёння мы абараняем гонар гістарычнага факультэта Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны. Разам за мною Александр і Алексей. І таму наша назва, яна звязана з нашай будучай прафесіяй, мы назвалі сваю каманду Герадот, так званы бацька гісторыі. Герадот, бацька гісторыя, ну, усе разам Герадоты. Дзякуй вялікі. Артём, скажыце, адкуль вы да нас прыехалі? Вы гамяльчанін ці не? Не, я прыехаў з горада Брэста. Угу. І тут 5 гадоў ўжо вучыцеся. Да, так, вы на 5-м курсе. Так. І вашы сябры таксама. Таксама. Спадзяемся, у гэтым годзе з поспехам атрымаем дыплом. Судоўна. Паслухаем Анжаліку. Добры дзень. Добры. Наша каманда мае назву «Праменьчыкі». Мы добрыя дзяўчынкі, якія дараць усім сваё святло. І спадзяемся, што сёння мы пакажам вам яркую гульню. Ну, я таксама спадзяюся. Абедзвюм камандам жадаю перамогі Герадоты, «Праменьчыкі». Шаноўныя гульцы, каб спрычныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, выкладчык беларускай мовы, літаратуры, мовавед Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Ускалыханы, узгадаваны табой, даскону закаханы, у кожны гук чароўны, крэўны, мая князёўна і царэўна, з табою у свяце, у свеце, у хаце, бо ты ў мяне адна, як маці, мова. Рыгор Брадулін. Прывітанне шаноўным гульцам у нашай студыі. Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы, хто зноў і зноў з прыемнасцю далучаецца да нашай перадачы. Удзельнікам віктарыны зычу трапных адказаў па асобку і ўсім разам. Перадачы, поспеху, удачы. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Дзякуй, вялікі Святаслаў, мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. А няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Націскаць на кнопку, нагадваю, у гэтым конкурсе можа толькі капітан. Такім чынам прыгадваем, што гэта? І першым быў Артём, каманда Герадоты. Вам у падказку літара і колькасць літар. Што ж гэта такое? Хто будзе адказваць? Ну, я адкажу, здаецца мне гэта хмара. Сапраўды так. Першыя 2 балы ў вашу скарбонку. Наступны слайд. А вось тут Анжаліка і каманда «Праменьчыкі». Хто будзе адказваць, Анжаліка? Адкажу я. Гэта кішэня. І гэта правільны адказ. Можна сказаць кішэня, можна сказаць кішэнь. Капітаны абмяняліся правільнымі адказамі. Наступны слайд. І зноў Анжаліка, каманда «Праменьчыкі». Што ж гэта такое? Што ж за пабудова? Гэта царква. Гэта правільны адказ. Наступны слайд. Першым націснуў кнопку Артём. Мне здаецца, што гэта андарак. Абсалютна правільна здаецца вам. 2 балы сюды. Наступны слайд. Анжаліка, «Праменьчыкі». Хто будзе адказваць? Адкажа Вікторыя. Гэта кураня. Вы маеце рацыю, Вікторыя. Апошні слайд.
А тут герадоты хуткие, спрытные и вельми серьезные. 5 секунд на роздум у вас есть? Не? Девчатам передадим ход. Так, Анжелика, кто вас будет отказывать? Откажа Яна. Это селядец. И это правильный отказ. Молодчина, 2 баллы вы поклали у скарбонку команды «Променьшик». И усмехнитесь, а все доброе, Яна. Выдатно, команды хутка справились с первым заданием и отримали свои первые баллы. 8 и 4. Зараз мы переходим до наступной гульни. Перекладаем. На другом этапе телевикторины команды будут перекладывать слова и словозлучения и сказы с русской мовы на белорусскую. Первыми за перемогу будут спрачаться от Геродотов Александр, от променьчиков Виктория. И они попробуют перекласть слово, словозлучение и сказ. Первое слово для вас – животное. Виктория, слухаю вас. Живела. Ваша правда и 2 баллы ваши. Наступное словозлучение. Глупый поступок. Слухаю, Александр. Неразумный учинок. Бездокорно, малайчина. Где аплодисменты? Он не отличался примерным поведением. Слухаю, Виктория. Ён не адрознівался прикладными поводинами. Вы маете рацию, Виктория, малайчина. Наступная гульня для капитанов Артём и Анжелика. Запрет. Хутки Артём. Заборона. Малайчина, 2 баллы. Вчерашнее сообщение. Пробачьте, натиснули раней, чем я сказала. Слово Артёму. Вчерашнее сообщение. Вчерашнее поведомление. 2 баллы у вашу скарбонку. Анжелика, разумею, вельми хочется хутка натиснуть кнопку. Дослухайте мое пытание. Дверь не хотела открываться. Анжелика, слухаю вас. Зверы не хотели отчиняться. Это правильный отказ. Малайчина. Алексей и Яна. Яночка, откуль вы приехали у Гомель учиться? Я приехала с Брестской области, Столинского района, городского поселка Речица. Дякую вам велики. Бачите, и у Брестской области есть Речица, и у Гомельской области есть Речица. Это районный центр. Ну что, Алексей, вы гомельчанин? Да. Первое слово. Прыгать. Яна, слухаю вас. Скакать. Дякую вам, джентльмен Алексей, за право первой натиснуть кнопку, менавіта Яне. Слово злучение. Неожиданный вопрос. Слухаю, Яна. Нечаканное пытание. Их это правильный отказ. В запасе осталось немного крупы. Алексей. У запасах засталось немного крупов. Есть помылки, Алексей, есть помылки. У Яны есть махчимость их выправить. Кали ласка. У запасе засталося трохи крупов. Круп. Яна выправилася, але уже после того, как прогучал гук неправильного отказу. Теперь правильно скажите, Яна. У запасе засталося трохи круп. А вот это правильный отказ. 2 баллы не заработал. Менавіта у гэтым конкурсе ні Алексей, ні Яна. Аднак цяпер мы ведаем правильны адказ. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Паважаныя гульцы, пачувайце сябе смялей. У вас усё добра ладзіцца. І вам, і нашым тэлегледачам хачу толькі напомніць, што ў рускай і беларускай мовах лік назоўнікаў, нават вельмі блізкіх па маўленні, часам не супадае. Так, наприклад, добре відомі усім слови «двери», «груді», «крупи», «поводини», «коноплі» і інше у нашій мові мають форму тільки множного ліку. Жадаю поспіху далі. Як завжди, дякуємо вам, Святослав, за корисну інформацію і підводимо винік гульні у переклад. 18-10 на користь команди «Променьшики».
Ну а напереди у нас эпизод «Тлумачым». Задача этой гульни – растлумачить сенс белорусских слов, редкоуживальных и не только. Вывести на чистую воду сенс кожного командам допомогут суайчинники. Мы записали их отказы и готовы показать, что отрымалося. А гульцам застанется выбрать с трех вариантов правильные и залечить на агульный рахунок команды 3 баллы. Коли команду часово нападкая неудача, свой вариант отказу дать соперник и заробить на подборы 2 очки. Гуляем далей. Ну что ж, починая команда с большей колькостью баллов. Это команда променьшики, наши яркие, светлые, веселые, пригожие девчатки. Слово «гузыр». Что оно обозначает? Гузыр – это неорганизованный человек, разява. Нижняя частка снопа. Наполненный по ветрам або газом шарик. Анжеліка, вы падрыхтаваліся, хто будзе адказваць? Адкажа Яна. Слухаю. Гузыр – гэта ніжняя частка снапа. Абсалютна дакладна. Яна, адкуль вы гэта ведаеце? У нашым мястэчку гэтае слова я не чула, але ў слоўніку я яго сустракала. Дзякуй вам, Яна. Гузыр – сапраўды ніжняя частка снапа. Снапы ў радочкі палажылі, так і дзяды яшчэ вучылі, каб каласы ды з каласамі. А да пярылаў гузырамі. Чытаем у новай зямлі Якуба Коласа. Наступнае слова для вас, паважаныя герадоты. Дзеяслоў. Вярсці. Вярсці – гэта хутка ісці, маючы пэўны накірунак. Засцерагаць ад варожых дзеянняў. Гаварыць недарэчнасці, безглуздзіцу. Артём, хто? Адкажа Алексей. Алексей. Калі я не памыляюся, гэта гаварыць недарэчнасці без гузніцу. Вы не памыляецеся, вы ўжо чуеце. Скажам, перад бацькамі сорамна вярсці лухту. Наступнае слова для праменьчыкаў. Гэта таксама дзеяслоў. Дзеяслоў прынадзіць. Прынадзіць – гэта зрабіць прыгодным для выкарыстання. Выклікаць сімпатыю да сябе. Шчыльна прысунуцца да чаго-небудзь. У нас ёсць адказ, а адкажа Вікторыя. Прынадзіць – гэта выклікаць сімпатыю да сябе. 3 балы ў скарбонку каманды «Праменьшыкі». І наступнае слова для герадотаў. Слова «бухта». Што яно абазначае? Бухта – гэта глыбокае месца ў рэчцы. Бухта – гэта такая машына для прыгатавання ежы ў паходных умовах. Моцная хваля паветра – вал. У нас ёсць адказ. Так, і хто будзе адказваць? Адказваць будзе Александр. Калі ласка. Я дакладна ведаю, што бухта – гэта глыбокае месца ў рэчцы. Адкуль вы ведаеце? Адкуль вы ведаеце? Вы таксама слоўнікі чытаеце? Не, калі я ездзіў у вёску да сваёй бабулі, яна так казала, калі я хадзіў на рэчку купацца. Зразумела. Вось бачыце, як вопыт з дзяцінства тут вам спатрэбіўся. Сядзіць хтось, выцягнуўшы ногі над самай бухтай, такі строгі, як мае быць ва ўсім адзенні, і курыць люльку ў задуменні з новай зямлі Якуба Коласа. Ну што ж, дзяўчаткі, нават і не ведаю, хлопцы тут і ў вёску ездзяць, і слоўнікі чытаюць. Вам, напэўна, даволі цяжка зараз прыйдзецца. Браверка, што гэта? Браверка – гэта прылада для акурвання пчол дымам. Самаробная газавая лямпа без шкла. Верхняя мужчынская вопратка звычайна з аўчыны. У нас ёсць адказ. Ёсць адказ. Анжаліка, у каго ён ёсць гэты адказ? У мяне. Браверка – гэта верхняя мужчынская вопратка, звычайная з аўчыны. Гэта правильны, дакладны адказ. Лісіная шапка, короткая на аўчынах браверка, суконныя нагавіцы з некаторым намёкам на галіфе. Гэта Ігнат Чыкілевіч, пісаў Якуб Колас. Скажыце, хлопцы, а ці ведалі вы, што такое браверка? Ведалі. І таксама правильна ведалі? Да, таму што мы праходзілі курс этнаграфіі, дзе вывучаюць таксама жаночую вопратку, мужчынскую, касцюмы народныя.
Вось яны, паважаныя гледачы, сапраўдныя студэнты, сапраўдныя. Дзякуй вам вялікі. Наступнае слова для вас, Герадоты, слова павець. Павець – гэта лёгкая дымка, якая зацягвае, пакрывае што-небудзь. Пляцоўка пад страхой або памяшканне для дроў. Сетка з тонкіх нітак, утвораная з клейкага рэчыва павука. Пытаю у Артёма, хто будзе адказваць? Адкажу я, мы ўпэўнены, што адказ гэта Б – пляцоўка пад страхой або памяшканне для дроў. Ваша праўда, малайцы. Павець яшчэ называюць у некаторых вёсках паветкай. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Герадоты» 19 ачкоў. Каманда «Праменьчыкі» ў лідарах, у яе 27 балаў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдні раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой менш ачкоў. Гэта пакуль што. Нагадваю, пакуль што «Герадоты». 6 канвертаў Артём, 6 фразеалагізмаў. Лічба 4. Чытайце ў голас. «Вылазіць са скуры». Знаёмы фразеалагізм? Знаёмы. «Вылазіць са скуры». Ну што ж, Анжаліка, вам засталіся 5 канвертаў, акрамя 4-га. Так, ну, спадзяемся, 3-ці нумар будзе для нас шчаслівым. І што ў канверце? Збіваць панталыку. Знаёмы фразеалагізм? Знаёмы. Знаёмы. Паважаныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы. У нас тут у Герадотаў Аляксей зараз узяў, усклаў на сябе гэты абавязак. Паслухайце уважліва, капітаны, што трэба зрабіць. Аляксей, вы таксама паслухайце. Паважаныя каманды, праз 30 секунд вы мусіце адказаць на 3 пытанні. Які сэнс вашых фразеалагізмаў? Вы павінны будзеце скласці сказ з вашым фразеалагізмам, дзяўчаты са сваім. І трэцяе, вы мусіце згадаць синонімы фразеалагізмы з беларускай мовы ці адпаведнікі з рускай. Ва ўзнагароду у вас будзе па 3 балы за кожна заданне. Працуйце! Я бачу, што капітаны аддалі права адказваць сваім гульцам. Так, першым у нас цягнуў фразеалагізм Артём, так выбіраў. І ў вас будзе адказваць? Адказваць у нас будзе Аляксей. Слухаю вас, Аляксей. Які фразеалагізм у вас быў? У нас быў фразеалагізм «вылазіць са скуры». Так. Вось, сэнс гэтага, ну, вельмі старацца. Абсалютна дакладна. 3 балы вашы. Малайчына. Празмерна шчыраваць можна яшчэ дабавіць, так? Вось, прыклад ужывання. Ну, напрыклад, каб перамагчы, наша хакейная каманда вылазіла са скуры. Дзякуй вам вялікі за сказ. Можна і так. І рускі адпаведнік гэта «із кожы вон лезць». Малайчына. Бездакорна. 9 балаў зарабіў для сваёй каманды ў гэтым конкурсе. Беларусы яшчэ скажуць, разбівацца ў дошку, так, разбівацца ў блін, разрывацца на часткі. Ну, давайте паслухаем дзяўчат пра меншыкі. Хто ў вас, Анжаліка, будзе? Так, у нас адкажа наш пра меншык Яна. Яначка, слухаем вас. Збіваць з панталыку. Гэта значыць заблытваць каго-небудзь. Напрыклад, ён атрымліваў вялікае задавальненне, калі каго-небудзь збіваў з панталыку. Што ж гэта за чалавек такі? Ну, вы правільна адказалі, добры сказ і правільна патлумачылі сэнс. Ужо ў вас ёсць за кожнае заданне па 3 балы, усяго 6. І апошні... Застаўся рускі адпаведнік. Гэта вазіць за нас.
или ввести в заблуждение. Абсолютно докладно. А белорусы скажут «сбивать с тропу», «сбивать с толку» и навод «крутить мозги». Чули такое? Малайцы, по 9 баллов у гэтым конкурсе зарабілі абедзве команды. Дзякуй вам вялікі. Пакуль редактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Паважаныя гульцы, цікавыя вам сёння трапіліся выразы, і вы добра спраўляецеся, і значэнне іх ведаеце, і трапныя прыклады прыводзіце. Сапраўды, гэтыя фразеалагізмы дастаткова распаўсюджаныя. Скажу колькі слоў пра выраз «збіваць з панталыку». Ён сустракаецца ў беларускай, рускай, польскай мовах, а ўзнік, хутчэй за ўсё, па меркаванні даследчыкаў, на Ўкраіне. А вось само слово «панталык» па паходжанні грэчаскае, дзе «панталік» абазначае назву гары ў паўднёвай Грэцыі. Гара славілася сваім мармурам, а таксама вялікай пячорай з гротамі, дзе можна было лёгка заблудзіцца, збіцца з дарогі. Адсюль і значэнне выразу. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. Дзякуй вялікі, Святаслаў, сапраўды цікава і карысна. На рахунку каманд 36 і 28 ачкоў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Цытуем. Задача гульцоў у наступным конкурсе з назвай «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У музычным заданні па магчымасці назваць песню, а ў паэтычным – яшчэ і аўтара слоў. Пачынае каманда, якая мае меншую колькасць балаў. Гэта пакуль што Геродоты. Цытуем. Першае заданне – мудраслоўе. Працягніце прыказку і зарабіце 3 балы. Прыказка гаворыцца, калі удача стала вынікам якой-небудзь бяды, непрыемнасці. Няма ліха без... Слухаю, слухаю, Артём. Ну, паспрабую адказаць. Сам, да. Сам капітан. Няма ліха без добра. І гэта правільны адказ, малайцы. Здараецца так гаварыць у жыцці, няма ліха без добра? Даводзілася. Ну, вось і цудоўна. 3 балы вашы. Дзяўчаты, заданне для вас. Прыказка пра залежнасць дабрабыту чалавека ад таго, як ён стараецца ў касавіцу і жніво. Летні дзень, год... Корміць. Летні дзень, год корміць. Сцягне руку, Анжаліка, малайчына, я... Упэўнена, што і Яна, і Вікторыя маглі б падхапіць гэты адказ. Малайцы. Ну што ж, музычнае заданне, хлопцы, для вас. Ці ведаеце вы творчасць Эдвігі Паплаўскай і Аляксандра Ціхановіча? Протягните радок. Алексей, калі ласка. Наваражыла. Што ўсё жыццё я буду спяваць. Амаль што дакладна, і я прымаю гэты адказ. Там крышачку больш слоў, чым патрэбна. Давайте паслухаем, як жа спявалі. Цыганка раз, цыганка два, цыганка три і чатыры і пяць. Наваражы, наваражы. Дзякуй вам, Алексей. Аматар творчасці Ядвігі Паплаўскай, Аляксандра Ціхановіча. Як называецца песня, паважаныя Геродоты? Цыганка. І гэта правільны адказ. Музыка Аляксандра Ціхановіча, а словы Леаніда Дранько-Майсюка. Наступнае музычнае заданне для вас, праменьчыкі. Увага на экран. Ліха з горам ты пятою, скосім разам з лепятою. Эй, кінь гараваць!
зранку у нас гулянка. А вчора за вечора з нами гуляй, хто хоче, хоч до ночі. На жаль, у нас нема отказу. Ну що, хлопці нехай спробують, нехай хлопці. Ось тут чудовий шанс виправити становище і нагнати дівчат. Ні. Ми можемо назвати автора. А давайте послухаємо. Давайте. Ну, амаль що, давайте послухаємо. Сьогодні гуде от ранку у нас гулянка. А вчора за вечора з нами гуляй, хто хоче, хоч до ночі, хто отгуляв, спочивай. Хто отгуляв, спочивай. Анжеліка, як називається гэты твор? Як називається гэтая пісня? Дзяўчынкі? Гулянка? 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 Спытаю я у хлопцаў, гулянка? Я не згодна. Наш варыянт гуляць ды гуляць. І гэта правільны адказ. Два балы на падборы зарабілі хлопцы, малайцы. Паэтычнае заданне, яно для вас, Герадоты. Раптам бачу, мне са скрынкі паштавік дастаў кісет. Дзве квадратныя хусцінкі і... Падрыхтаваліся? Так. Раптам бачу, мне са скрынкі паштавік дастаў кісет. Дзве квадратныя хусцінкі і... Малюсенькі пакет. Ваша праўда, Аляксандр. Малайчына. Як называецца гэты верш? 5 секунд на роздум, каманда Герадоты. Ёсць варыянт, Артём? Помнім толькі аўтара, але назву запамятавалі. Так, а ў дзяўчат давайце спытаем назву спачатку? Не ведаем. А хто памятае, як пачынаўся верш? Ноч, халодная зямлянка, перастрэлка, цішыня. Заківалі цяпер галовамі, так. Менавіта так і называўся «Ноч, халодная зямлянка» ці «Пасылка». Яшчэ я сустракала такую назву. Артём, слухаю вас, хто аўтар гэтага верша? Аўтар... Нам, калі не памыляюся, Пятро Глебка. Вы не памыляецеся, гэта сапраўды Пятро Глебка. Дзяўчаты, аплодысменты хлопцам. Заданне паэтычнае для вас. Абнімі ты мяне, маладая, абніманнем гарачым агністым, дый памчымся ад краю да краю, вольнай думкай па свеце. Вікторія адкажа. Лучыстым. Лучыстым, не лучыстым. Артём, ёсць варыянт у вас, адно слова, прыметнік. Ёсць варыянты ў нас? Мабыць, урачысты. Не, і не урачысты, паважаныя, па свеце цярністым. Па свеце цярністым. Як жа называецца гэты верш? Праменчыкі. Мабыць, вольная думка? Невольная думка, Анжеліка, на жаль. А вось у Артёма ёсць і яго каманды, напэўна, ёсць варыянт. Абнімі ты мяне, маладая? Толькі адзін вам бал дам, таму што назва верша «Абнімі». Толькі «Абнімі». Плюс адзін бал камандзе Герадоты. Дзяўчаты, засталося назваць аўтара. Я дам падказку вам. Нарадзіўся гэты паэт у 1882 годзе. Пісаць пачаў на польскай мове. Першы вядомы яго беларускі верш «Мая доля». Гэты верш датаваны 1904 годам. Мабыць, гэта Янка Купала? Дакладна, Янка Купала. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння ўсю гульню вялі праменчыкі. Яны назапасілі 43 балы. Але ж першай, так бывае, стала каманда Герадоты. У іх 46 балаў. Хай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што ў гэтай студыі мы правялі разам, вам запомніліся надоўга, падарункі, кнігі беларускіх аўтараў на беларускай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны.
Протягнем его у наступных выпусках передачи для тех, кто цікавится нашим родным. С вами была Алена Троценко. Чакайте встречи и частей размовляйте по-белоруску. Сами и разом с нами.